У беларускай літаратуры цётка ёсць, а дзядзькі няма. Менавіта пра Алаізу Пашкевіч і пойдзе гаворка ў нашым відэа. Грамадска-культурная дзеячка, пісьменніца, асветніца, педагог, удзельніца рэвалюцыйнага руху, адна з першых беларускіх феміністак 15 ліпеня адзначыла 145 гадоў са свайго дня нараджэння. Супрацоўнікі бібліятэкі нумар 5 сабралі цікавыя факты пра самую вядомую жанчыну беларускага адраджэння. Паводле старэйшага браца Войцеха, змалку не хацела быць хатняй гаспадыняй. Бабка вучыла ўнучку ручным работам, але яна ім неахвотна займаецца, не мае да іх ніякай здольнасці. Адзінае, што любіла гатаваць, гэта дранікі. Алаіза не трывала алкагольныя застоллі. Праўда, адзін раз у жыцці дазволіла, каб пры ёй пілі, калі адзначылі выхад першага нумару нашай долі. Паводле ўспамінаў Францішка Мястоўскага, не ведаю, скуль узялася гарэлка і закуска, наліўшы чаркі, не гледзячы на касыя позіркі цёткі, якая не цярпела п'ючай кампаніі, мы духам асушылі іх за будучыню бацькаўшчыны. Цётка з усімі была на «ты». Сваёй манерай паводзін яна не ўжывалася ні ў якім таварыстве. Звяртаючыся да мужчын «ты, дзядзенька», часамі яе праставатасць здавалася напускною, бо ад прыроды ў яе была тонкасць паводзін. Танцавала толькі з Янкам Купалам. Яна асабліва любіла свайго купалку, як ласкава называла Янку. На вечарах у беларускай хатцы цётка танцавала толькі з купалам і толькі польку, бо іншых танцаў Янка не ўмеў танцаваць і вучыцца не хацеў. Як ушанавалі памяць гэтай слаўнай жанчыны? У Астрына Шчучынскага раёна ёсць адзіны ў Беларусі музей цёткі. Астрынская сярэдняя школа носіць імя гэтай слаўнай жанчыны. Ёсць вуліцы ў Мінску, Гродна і Парэчы Гродзенскага раёна. У Мінску ёсць бібліятэка імя цёткі. Ёсць Шчучынская раённая бібліятэка. У 1991 годзе зняты мастацкі фільм «Крыж міласэрнасці» па аднайменнаму твору Валентины Коўтун. Першы помнік быў пастаўлены ў 1957 годзе. Зараз ён стаіць каля Астрынскай сельскай школы. У 2011 годзе з'явіўся помнік у Шчучыне, скульптарам якога з'яўляецца Алесь Ліпень. Аддаць даніну памяці гэтай слаўной жанчыне можна, наведаўшы яе магілу, якая знаходзіцца ў вёске Стары двор Шчучынскага раёна. Ну а мы напамінаем, подписывайтесь на наш канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары.